Там, напалову схаваны за адзіным дрэвам на вялікіх адлегласцях, стаяў мужчына ў чорным хірургічным халаце і чорнай масцы. Не паспелі мы падняцца на ногі, як доктар-выдаляльнік апынуўся амаль перад намі. Ён рухаўся хутка, ціха і вельмі страшна. «Здаецца, вы абодва ўжо былі знаёмыя з маімі паслугамі», — сказаў доктар. Ён дастаў маленькую чорную візітоўку. На ёй белым чарнілам быў надрукаваны адрас. Шрыфт быў жудасна падобны на начную газету. Голас у яго быў спакойны, цёплы, цярплівы. Чамусьці склалася ўражванне, што гэта быў голас тэрапеўта. Можа, калісьці так і было? Стэфані схапіла доктара за руку. «Мне не патрэбна твая драная картка, таму што ты вязеш нас у сваю дзікую клініку. Зараз!» Доктар па выдаленні кіўнуў. «Калі вы настойваеце?»